Момент. Так, запіс ёсць. Добры вечар, шаноўнае гаспадарства. Вельмі радыя вас бачыць на другой нашай сустрэчы, прысвечанай легендам беларускай рэстаўрацыі, сустрэча нумар 2. Вось мы пачнем з уступу ад Сцяпана Стурэйкі, кіраўніка нашай грамадскай арганізацыі беларускі камітэт ІКАМОС, і тады пачнем ужо непасрэдна да распытвання нашых сённяшніх гасцей. Вітаю, сябры. Дзякуй вялікі за цікаўнасць да нашых мерапрыемстваў. Мы стараемся у гэты неспакойны час не спыняць дзейнасці, стараемся аб'ядноўваць адмыслоўцаў, паказваць лепшыя праекты, абмяркоўваць іх, запрашаць экспертаў. І вось зараз у нас адбываецца такі цыкл сустрэч, дзякуючы Тимофею, дзе мы размаўляем пра гістарычныя дасягненні беларускай рэстаўрацыі ці беларускай культуры у дачыненні да культурнай спадчыны. І робім мы ўсё гэта не проста так, а ў межах конкурса, які ўжо другі раз ладзіць беларускі камітэт ІКАМОС. Конкурс гэты называецца «Спадчына ў дзеянні». Калі быць дакладным, то называецца «Спадчына ў дзеянні 2». Першы конкурс быў у 2019 годзе, сёлета мы працягваем. Гэты конкурс лепшых рэалізаваных праектаў у галіне культурнай спадчыны. У нас там ажно 5 намінацый, з іх дзве рэстаўрацыйныя, гэта такія сапраўдныя рэстаўрацыйныя. Гэта лепшая рэстаўрацыя, кансервацыя, рэканструкцыя гістарычных будынкаў ці збудаванняў нейкіх аб'ектаў. Другая намінацыя рэстаўрацыйная, гэта новае будаўніцтва ў гістарычным асяроддзі. Тут вядзецца або пра цэласныя рэканструкцыі, або пра, магчыма, новую архітэктуру, але ў гістарычным асяроддзі. І у нас 3 рэстаўрацыі, якія на дадзены момант карыстаюцца найбольшым поспехам сярод заяўнікоў, але там я ўсё адно раю ўсіх падавацца. Гэта лепшы культурны праект, накіраваны на асэнсаванне, пераасэнсаванне, актуалізацыю культурнай спадчыны. Лепшы індывідуальны творчы праект. Гэта намінацыя для індывідуальных творцаў, якія нешта стварылі, можа, выставу ці кніжку напісалі, ці фотоальбом, прысвечаны культурнай спадчыне. І трэцяя такая намінацыя – гэта лепшы сацыяльна арыентаваны праект. Гэта розныя адукацыйныя, інклюзіўныя праекты. Такія праекты накіраваныя на культурную спадчыну, якія адначасова паляпшаюць якасць жыцця пэўнай супольнасці. Вось гэтым мы займаемся, такія праекты мы збіраем. Падаць заявку можна праз наш сайт, дзе размешчана вельмі простая форма. Калі ласка, наш сайт беларусь-икамос, ці не такая? Наоборот, икамос-беларусь.бай. икамос-беларусь.бай. Калі ласка, заходзьце, глядзіце умовы конкурса, глядзіце спіс журы. У нас 30 чалавек у журы, 30 экспертаў, 30 адмыслоўцаў. І запаўняйце вельмі простую форму. Ад нас будзе дызайнерскі прыз і будзе шэраг такіх прамацыйных мерапрыемстваў, накіраваных на тое, каб як мага большаму шырокаму колу людзей распавесці пра вас, пра вашу дзейнасць, пра тое, што вы робіце. І ў гэтым сэнсе, нават калі вы не выйграеце, мы ўсё адно будзем у добрым сэнсе вас абмяркоўваць, ладзіць вам прамоцыю, і гэтак далей. Так што это win-win сітуацыя, калі ласка, падавайцеся. А цяпер слова вядоўцы. Дзякуй, Сцяпан. Мы пераходзім з вами да гутаркі. Мінімальны просто ўступ.
пры падрыхтоўцы гэтых конкурсаў з'явілася разуменне, што мы вельмі мала што ведаем пра беларускую рэстаўрацыю, асабліва старога часу. Сучасную мы неяк абмяркоўваем, горш ці лепш, але это ў нас навідавоку, і відавочна, што апошнім часам рэстаўрацыю ўвогуле пад пільным наглядам людзей все-таки абмяркоўваюць, крытыкуюць. Ну, это добра, это ж правільна. Але разуменне таго, якая была рэстаўрацыя там у савецкі перыяд, яе няма. Больш за тое, ёсць уяўленне, што вот у 90-х годах, як стала магчыма нешта рэстаўраваць храмы, вот хто-то заняўся гэтым, відавочна без вопыту, відавочна ўсё было абы што, і вот нейкае стаўленне такое да гэтых працэсаў такое. А на самой жа справе ўсё па-іншаму было. І быў цэлы цыкл рэстаўрацыйны ажно 60-х гадоў, які чамусьці аказаўся выкінуты з памяці, да? І тое вялізнае кола людзей, якое стварала, рэстаўравала, адраджала тое, што мы называем зараз беларускім адраджэннем, з яго чамусьці ў памяці засталіся, ну, не ў памяці, а ведаюць на сёння, там добра ведаюць, там не ведаю, там Трусава, да, як гісторыка, далі там Цагановіча нават, вот мы сёння узгадалі з Спадаром Харэўскім. А, напрыклад, прозвішча Хадыкі, Олега Хадыкі, да, ці там прозвішча там рэстаўратара Журбея, вот это вот просто, может, 10, ну, там, некалькі десяткаў чалавек у Беларусі только ведаюць, хто это, хаця менавіта там Хадыка, это вось слуп, з якога пачыналася шмат што у рэстаўрацыйнай справе Беларусі. І першая наша сустрэча была якраз са спадаром Владимиром Ракіцкім і Юрыем Маліноўскім, вот это непасрэдна рэстаўратарамі, якія з таго часу рэстаўруюць нашы аб'екты, каб вот трошки раскрыць гэту тэму. Другі пласт нашай гутаркі сённяшняй, то есть першая частка непасрэдна пра рэстаўрацыю савецкага перыяда, што это было, як это выглядала з таго часу знутры. Другі пласт гэта пагаварыць пра тое, пра што мы там менш гаварылі, хаця таксама мы запрасілі рэстаўратараў, і выяўлялася, што рэстаўрацыя это тэхнічная штука, а яны вельмі шмат гаварылі пра ідэалогію гэтага ўсяго, да, пра канцэпты, пра філасофію. І стала зразумела, што рэстаўрацыя это шмат у чым філасофія, ідэі. І ну, агулам з'явілася такая думка, што ўсю эту беларускую адраджэнне ад 70-х, 80-х гадоў можна ж на яе паглядзець з пункту гледжання, што это рэстаўрацыя. Ну, рэстаўрацыя аб'ектаў у меншай ступені, бо тады было менш магчымасцяў, і рэстаўрацыя нейкіх сімвалаў, нематэрыяльных каштоўнасцяў, скажам так. Вось. І таму на другую сустрэчу мы якраз запрасілі, калі на першай сустрэчы у нас было два такіх камандных іграка, якія ўнутры сістэмы ўжо шмат гадоў рэстаўруюць рукамі шмат такія аб'екты, то зараз мы запрасілі двух вельмі паважаных вольных мастакоў, можна сказаць, спадара Алеся Лася, мастака, рэстаўратара, і спадара Сергея Харэўскага, мастацтвазнаўцу, якіх сёння параспытваем і пра асабісты вопыт у гэтым сэнсе, ну і пра сваё бачанне вот гэтага шляху таго перыяда. Возьмем найперш савецкага, можа там самага ранняга постсавецкага, што там все-таки было, як это глядзелася. Пачнем з спадара Алеся. Добрый вечер, спадар Алесь, дзякуй вялікі, што далучыліся. Спадар Алесь, вот раскажите, ласка, я вот быў з вами знаёмы як з рэстаўратарам Дудаў і як цудоўным выканаўцам батлейкі, а як рыхтаваліся да сустрэчы, вы сказалі, што вы ў рэстаўрацыі працавалі непасрэдна. То, можа быць, трошки раскажаце, як вы ў гэту справу патрапілі, бо это ж крыху незвычайна было савецкія часы патрапіць у рэстаўрацыю. Это была у Беларусі, это была нейкая вельмі вузкае кола. Як вы туды патрапілі і што гэта было? Ну, я хотел бы адзначыць, што я так по адукацыі мастак-графік, але я маю за сабою школу Олега Владимировича Хадыкі. Вось, і гэта на часы, як ты кажаш, савецкай рэстаўрацыі быў адзін з такіх магутных, адна з асобаў вельмі з добрым густам і інтэлектуальна вельмі зарадная. Это школа, якая вось выхавала багата мастакоў, бо рэстаўрацыя это мастацтва. Вось, і менавіта праз Олега Владимировича я выйшаў на тэмы батлейкі. Это звязана таксама з рэстаўрацыяй. Тэма кармеліцкага касцёла ў Мсціслаўлі, гэта увогуле месца вельмі знакавае, это маркер культуры Рэчы Паспарлітай Літвы. І
я прошел такую вось вельмі сур'ёзную ініцыяцыю. У нас были семинары свои у Академии мастацтва, тады Тэатральны мастацкі інстытут. И это был довольно высокий уровень. Я бы не сказал, что это советская реставрация. Ну, да? я это як эпоху просто обозначу той Да. перыяд, да, у тым Это сэнсе. был этап, калі мэты рэстаўрацыі ставіліся перадусім, каб захаваць помнік. Вось. Калі Замашэрава хацелі ўзарваць касцёл Сымона Алены, вось, нашы рэстаўратары вот стаялі і зрабілі там дом кіно. Калі хацелі знішчыць Смаргонскі касцёл кальвінскі, вось, Хадыка распрацаваў праект стварэння музея батлейкі в этом касцеле, каб яго захаваць. Бо адзіны спосаб захаваць архітэктуру сакральную, і не толькі ў тыя часы, это было стварыць новы цэлевы праект карыстання будынкам. Вось. І менавіта на стварэнне музея батлейкі ў Кальвінскім саборы я і паехаў з Жэні Ліс у Зарудзічы. Вось. Я займаўся інтэр'ерамі, рабіў макеты. Вось. Было вельмі багата работы зроблена, але як бы музей не паўстала, як планавалася, але храм быў захаваны. Пра батлейку асобна яшчэ пагаворым, бо это такая вялікая тэма. Да, я кажу про канцэпцыю савецкіх тых часоў, што не было багата грошаў, да, і не было магчымасці рэстаўраваць аб'екты, але была магчымасць захаваць іх на дальнейшы этап, калі на лепшыя часы, так скажем. І менавіта гэтым занималіся тады вось наши рэстаўратары, і адна з канцэпцый Хадыкі Олега Владимировича была вось менавіта на захаванне, не так на рэстаўрацыю. А скажыце, ласка, ну, а як мастакі патраплялі ў гэтае кола? Вось гэта адносна, напэўна ж, такое сваё закрытае. Олег Хадыка вас шукаў, ці вы самі яго знаходзілі, ці нейкі былі абвесткі, там, збіраем такую-то школу? Ну, гэта было, мимо таго, што ён выкладаў у Тэатральна-мастацкім інстытуце, ён цікавіўся студэнтамі, якія, як бы, ну, не проста студэнты, люди, якія маюць харызму і творчы нейкі запал і густ, да, добрую адукацыю. І ён іх прыцягваў да сябе і ствараў такія семінары вельмі цікавыя, адукацыйна філасофскія, я бы сказаў. І гэта быў такі першы крок да таго, каб увайсці у вось гэту рэстаўрацыйную мафію, скажем, умоўна. Да. І так сталося, што я вось, як бы, Хадыка на мяне палажыў вока, і я вось працаваў, у меня на катэгорыя, трэця катэгорыя рэстаўратара. Гады 3 працаваў з Мсціслаўем. А вы на Мсціслаўлі працавалі, так? Да, мы рэстаўравалі фрэскі пад кіраўніцтвам Володі Ракіцкага. Ту ж школу прайшоў Адамчык, Степаненко Володя. Мы разам учыліся, як бы, і гэта быў цікавы перыяд. Ясна. Добра, дзякуй вялікі. Я забыўся сказаць да ўсіх, калі у вас ёсць нейкія пытанні, шаноўныя слухачы, то вы іх пішыце, пакуль што прымаюцца тэкставыя, але ў канцы будзе магчымасць, калі там будзе жаданне, то, калі ласка, і ў голас можна будзе задаць нешта ці адкаментаваць. А пакуль можна проста ў чат пісаць. Спадар Сергей, да вас пытанне. Я да вас спачатку, можа, крыху з тэорый. Вы крыху пазней прыйшлі ў гэтае кола, то вот як яно бачылася там у 80-х, все-таки, ну, вот там Полацкая Сафія там была адноўленая, да, у Мсціславе нешта рабілася. Было адчуванне агулам, што все-таки нешта аднаўляецца, ці агулам было адчуванне заняпаду? І як успрымаліся вот гэтыя рэстаўрацыйныя все-таки поспехі? Ці яны бачыліся грамадствам, вамі ці бачыліся? Гэта першае пытанне, а другое адсюль жа ж, вот як да мастацтвазнаўцы, вот гледзячы цяпер, які самы вялікі поспех таго перыяду беларускай рэстаўрацыі, такой, ну, тэхнічнай менавіта? Ці можна нешта назваць такое выбітнае, на вашу думку? Вось. Ну, я вучыўся ў мастацкім вучылішчы на пачатку 80-х,
І гэта поспехі рэстаўрацыі, увагі да рэстаўрацыі раптоўная. І вось гэты нечаканы всплёск цікавасці я звязваю сёння з асобай Ціхана Яковлевича Кісялёва, які прыйшоў на змену Машэраў, які паводле адукацыі быў ўсё ж такі выкладчыкам мовы беларускай літаратуры, і раптоўна да стагоддзя там Купалы Коласа аднаўляюцца іх сядзібы, робяцца цудоўныя музеі. На нашых вачах, ну літаральна на нашых вачах праводзіліся рэстаўрацыі ў Раўбічах касцёла Святого Роха на Залатой Горцы, Траецкае прадмесце, якое мы яшчэ навучэнцамі мастацкае вучылішча хадзілі там спачатку маляваць такую аўтэнтыку, а ўжо праз літаральна 4 гады ўжо было зроблена то, што называецца першае вот это. Я все школьныя гады хадзіў міма царквы Пятра і Паўла, і раптам у 82-м годзе яшчэ не было этого грамаднага дома мусінскага, раптам знялі рыштаванне, і мы ўбачылі гэты сабор Петра і Паўла такім, якім ён мусіў быць. Раптам на франтоне касцёла Бернардынаў святого Язэпа з'яўляецца этот шыкоўны франтон, то паводле праекта Георгія Босака. І такое было ўражанне, што этому не будзе канца, што это толькі-толькі вось пачатак. Вось дайце яшчэ вось трохі часу, і все это заззяе так, як мае быць. Это было поўнай абсалютна нечаканасцю для ўсіх. Прычынаў тут было шмат звязаных і асабістых, як я сказаў, з асобамі канкрэтных і кіраўнікоў тады БССР, але і былі такія тэндэнцыі кааперацыі. Беларусь кааперавалася з рэспублікамі Прыбалтыкі. І все трыенале, біенале графікаў, мастакоў, супрацоўніцтва і ў гэтай сферы было моцнае. І тады была такая агульнасавецкая мода на эту рэстаўрацыю. Беларусь, што праўда, апошні скачыла этот цягнік пасля таго, як зрабілі стары Баку, стары Тбілісі, это там паўсюль рэкламавалася як шэдэўр, як трэба паўсюль рабіць. В Каўнасе это Лайсвес алея, в Москве там Арбат. То і гэта ўяўлялася сабой, ну, такая общасаюзная тэндэнцыя. Ну і, можа быць, без асаблівай ахвоты і з гэтага пляча перапала і рэстаўратам. І калі пачалася перастройка, я скончыў мастацкае вучылішча, я раптам апынуўся і без працы, і без нейкіх перспектываў. Я прыладзіўся спачатку ў інстытут гісторыі Акадэміі навук, але там шлі скарачэнні. Я паспрабаваў по пратэкцыі падысці да Пятра Журбе, там, по там-тамам. Нагадаю, не было ж ні мабільных тэлефонаў і не было інтэрнета, што таксама вельмі важная акалічнасць да разумення дасягненняў беларускай рэстаўрацыі. Ну і Пётр Журбе мяне так неветліва прыняў, яны такія рэстаўратары, там шпунт, таким сваім уяўленнем. Я ему был абсолютно не патрэбны. Але тут мне ўжо склаў пратэкцыю светлай памяці Міхась Чарняўскі і прыладзіў мяне в аддзел археалогіі інстытута Белспецпраект рэстаўрацыі, куды я патрапіў, ну, просто як в пену в ванне. Там былі все нашы. Ну і суседнія аддзелы архівістаў, гісторыкаў і праекціроўшчыкаў, архітэктараў. Я быў там акуратна свае месцы, і людзі сталі мне сябрамі на доўгія гады.
там могу бясконца пералічаць прозвішчы, но это сёння ну фактычна эліта нашай там ну які-нибудь Іван Сенчук найлепшы бадай знаўца нумізматыкі пасля Рабцевича светлай памяці, это і Валянцін Соболь, ну рэшты рэшт мой першы там кіраўнік асноўны быў Олег Трусаў, таким адразу пачаў працаваць пад началам Ігора Чарняўскага, пачаліся там раскопкі ў Лошадскім парку. І было такое, што прапануюць з боку мясцовых уладаў больш нават, чым хапае сілаў у гэтых архівістаў, праекціроўшчыкаў і у археолагаў. А што такое архітэктурная археалогія перад рэстаўрацыяй? Гэта ну, натуральна нейкіх цэнтрах гарадоў, это нейкія каштоўныя помнікі, трэба удакладніць іх даціроўку, каб даць ужо тады інжынерам і архітэктарам пры дапамозе архівістаў нейкі матэрыял, ну і адпаведна фіксацыю робяць Карбоўскі, Суцягін, уже легенды нашей фотографии, так? Там уже это и реставраторы, архитекторы. И все это, сапраўды, была такая уникальная корпорация, это и выезды. Это же не то, что там на день. Поехать 100 лет на месяц, там, да, копать сенагу. Вот куда не приедешь, только рыдлёвку втыркаешь, там, первое водное слово за спиной. Не тут копаете. Я знаю, где еврейское золото. Вот в Быхове на месяц, там, в Мазыры на месяц. Ну, а с кем там контакты? Ну, с музейщиками, с наставниками, с краезнаўцамі. И по всей краине утварались такие кубки людей, сувязяў, повязяў. Что да вось гэтых ну, заслугаў, ну, с объектов это, конечно, был узорным объектом. Это был кальвінскі збор у Заславе, які тэхналагічна там дапамагалі, нават выраблялі в Літве такую самую дахоўку, як знайшлі археолаги. Там Валянцін Калнін там складал эту даведку. Там адмылі мастакі гэтыя картушы з гербамі Тышкевіча. Там, ну, конечно, это выглядало ну, просто узорно, показальная реставрация. Ну и, конечно, Софийский собор Полоцку, светлой памяти Слюнченко тады рабіў. І гэта атмасфера, якую я потрапіла, то перастройка, калі все ну, можна было казаць, уже голасна многія рэчы. Вось это газеты хапалі, это в курылках там ранішнія. А моя задача была, паколькі я паводле першай адукацыі яшчэ і чарцёжнік, это фіксаваць это все раскопы, фіксаваць все там знаходкі, кладкі, абмерваць тыя цагліны. Зараз у многіх кніжках маіх вот этих тады старэйшых калегаў вось я знаходжу ты свае малюнкі, шчыра цешуся. Дык вось я да гэтага ну, гэта все была ручная праца. І такое наўрад ці можна ўжо сёння паўтарыць. Ну, вы так описываете, что як ну, 80-е такі ўздым атрымліваецца. Цікава. І ну, Заслаў, я нават пра яго не ўзгадваў. Сапраўды, это ж перыяд. Яно ўжо зараз глядзіцца, як так і мае быць, а это ж таксама кавалак работы таго часу. Дзякуй вялікі, спадар Сергей. Спадар Алесь, да вас пытанне ну, пра батлейку, адпаведна. Да? Як бы, атрымліваецца, батлейка была просто такой задачай на один аб'ект у Смаргоні, які па выніку так і не быў рэалізаваны, але у вас яно ператварылася ў адзін з такіх важных жыццёвых накірункаў. Вот. Чаму так сталася? Чаму батлейка? Можна пачаць з таго, што захапленне пачалося яшчэ, калі я быў студэнтам. І разам з Жэняй Ліс мы, вывучаючы гісторыю беларускага тэатра, Барышава, Саннікава,
неяк, ну, так вельмі захапіліся тэмай батлейкі. Вось. І нашы першыя выступы там 81-82 год у Менску у нашым інстытуце, это быў такі, ну, бум просто, адкрыццё тэмы. І неяк склалася, што вось праект музея батлейкавых тэатраў в Беларусі у Смаргоне, акурат ён быў даспеўшы ўжо ў нашых рэстарацыйных працоўнях. І ну, вось неяк адно до другого склалася, што мы вырашылі з'ехаць з Менску і вось заняцца Смаргонню. Але сталася так, што батлейка стала такой дамінантай, як сінтэз мастацтва, якая сцягнула і тэму дудаў, скрипок, цимбалов, увогуле весь мой этнографічны багаж, які сабраны, экспедыцыйныя матэрыялы, фільмы, запісы, яны вось як бы развіваліся, ішлі разам з батлейкавым тэатрам. Таму я лічу, што батлейка была такім рэзанатарам вялікім у маім жыцці, як бы, і на ўсё жыццё засталося. І вы па выніку ў Залессе патрапілі з гэтай батлейкай, так? І прыехалі у вёску Зарудзічы. Женя Ліс, яна родам з Зарудзіча. Ну, яе бабушка. Там была хата старая, я яе адрамантаваў. Мы там пражылі, ну, 10 гадоў, 12 гадоў практычна мы там адпрацавалі з тэатрам, і я вывучыў рэгіёну з гэтага плане этнаграфіі, скрипачоў, цымбалістаў, музыкаў усіх, хто спяваў. Гэта, ну, такі практычна ад Вілейкі да Крэва, ад Малдэчна да Смаргоні, вось гэты кавалак быў, як бы, вывучаўся мною. Але ваша задача там была, это нейкі дом культуры, праца з дзецьмі, ці што гэта было? Не, ну, была сверхзадача зрабіць музей спярша, а потом была задача, як бы, займацца тэатрам, да, і зрабіць так, каб ён быў вядомы на всю Беларусь, не толькі наш тэатр. Увогуле, дзякуючы нам, батлейкі, якія зараз мы бачым у Беларусі, большасць батлейкаў, яны паўсталі з нашага гэтага як бы чыну. Яшчэ трэба ўзгадаць Галіну Петровну Калніны, Каўміры паралельна працавала, і вельмі цікава, іхнія эксперыменты былі, мірскія батлейкі. Таксама была другая лінія рэстаўрацыі гэтага жанра тэатральнага. І я думаю, што то, што мы сёння знаем слово батлейка і бачым спектаклі, фестывалі праходзяць зараз у Расіі, вот гэты вертеп, да, рух вельмі цікавы. Это яшчэ, ну, до нас прыязджалі людзі Пакроўскага, недзе ў 85-6 годзе ў Зарудзічы. Яны запісалі нашу батлейку, занатавалі. Вось гэты аўтэнтычны сцэнар. А сёння быў фестываль батлеек у Расіі, міжнародны фестываль, увогуле шопак. Я паглядзеў, яны першую сваю батлейку, якую паказвалі, як бы, як батлейку Пакроўскага, гэта якраз сцэнар перакладзены, правда, на расійскую, але вельмі падобна на нашу. Это вельмі цікава, бо пашоў рэзананс, да, справа пачала развівацца. Важна не самому ў гэтым вязнуць, да, і жыць, а яшчэ трэба стварыць школу нейкую, стварыць рэзананс, каб справа развівалася, таксама з інструментамі і не толькі. А калі вы пачыналі з батлейкай, як бы, што было вядома? Былі нейкія тэксты аўтэнтычныя, хтосьці запісаў? Вы казалі, што з рускага тэкста ўзялі, ну, как бы, натхніліся. А які матэрыял быў у пачатку? Натхніўся не я, натхніўся група Пакроўскага. Это з Москвы людзі, з Петербурга, якія занималіся тэмай, як бы, шопкі, батлейкі, вертепа. Я, можа, мне слаба чуваць? Не, добра чуваць. Я просто тлумачу. А калі мы вучыліся ў інстытуце, акурат
Мы, дзякуючы батлейке, пасябравалі з Александром Михайловичем Каладзінскім. Ось, і ён гатовіў кніжку да выдання «Беларускі народны тэатр». Вы былі сабраны і інтэрмедыі, і ўсе тэксты батлейкі. Вось менавіта ён знайшоў цікавы элемент сцэнара батлейкі, фрагмент з «Маргоншчык і мядзведзь», які мы цяпер паказваем. Да. І вось, і это была, дарэчы, наша першая кніжка, якую мы з Жэняй зрабілі графікі і аздабленні, яшчэ будучы студэнтамі. Все собиралось так, ну, можна сказати, випадково, але не випадково, бо одно до другого неяк складалося. І ось гэтыя тэксты, это наша академ-выдание, серия «Белорусский народный театр». Там, ну, там десятки батлейковых текстов, ось, і з ними можна працаваць, я думаю, бясконца. Прычым я яшчэ знайшоў, некалі рабіў экспертызу фондаў музея Шопкі ў Кракаве, знайшоў цікавейшыя тэксты батлейкавыя з Падляша, якія вельмі падобныя на нашы, менавіта такая драматургічная форма сцэнара, тыя ж персонажы. Ну і відаць, што гэты рэгіён ліцвінскі, так скажем, бо это будзе больш правільна. Ён 17 пачатак 18 стагоддзя, я думаю, што быў вельмі кансерватыўны да гэтых тэкстаў, бо ж тады падобныя. Ну, зразумела, да, што это ж адзін рэгіён. Добра, спадар Алесь, дзякуй вялікі. Спадар Сергей, да вас пытанне. Ну, вось глядзіце, вы апісалі 80-е як перыяд такога моцнага ўздыму, ну і напраўду, вот узгадваецца ж і Полацк, там і Заслаўе, і нематэрыяльныя ўсе гэтыя рэчы, актывізацыя, там мова, батлейка, так далей. А параўнанне з імі вот 90-е, менавіта ў сэнсе вось гэтага пад'ёму, гэта што быў, спад вялікі, ці працягваліся нейкія надзеі ў іншым фармаце? Вось з пазіцыі рэстаўрацыі і помнікаў, і матэрыяльных, нематэрыяльных, на вашу думку, ну і праз ваш вопыт і з цяперашняй пазіцыі, 90-е гэта што? Ну, тут ніякіх таямніцаў, быў эканамічны крызіс рэзкі. Калі 80-е, як я сказаў, там не ведалі, як рэалізаваць гэтыя грошы, не паспявалі ўсё засвоіць. І то аб'ектыўны крызіс вельмі сурова ударыў па ўсіх гэтых практыках. Была нейкая ілюзія, спадзеў на тое, што сітуацыю неяк падтрымае адраджэнне рэлігіі. Царква, касцёл неяк. Ну і на першых этапах 90-х недзе так оно і было. Звярталіся і да архітэктараў, і да праекціроўшчыкаў, інжынераў кваліфікаваных, і да мастакоў. Але бачыце, рэстаўрацыя — это складаны цыкл вытворчы. Гэта не толькі там зоркі, там першай велічыні, там 3 рэстаўратары жывапісу, там, да, альбо там Угрыновіч, там рэстаўратар керамікі, там, альбо там 5 архітэктараў. Гэта і вось і рабочыя, капальнікі, і тэхнікі. Гэта тыя, хто беспасрэдна робіць гэтыя будоўлі. Можна шматкроць там крытыкаваць это Траецкае прадмесце, але там стваралася вось такая, ну, як задумлялася, эліта вось гэтых рабочых спецыяльнасцяў, якія там навучацца як след класці, там дахоўку, там навучацца ўсё это рабіць, імкнуліся падбіраць самых кваліфікаваных, дасведчаных гэтых работнікаў. Ну і думалось, што вось это будзе такі касцяк, былі ўтвораны там міжабласныя, абласныя, міжабласныя гэтыя
организации, где были беспосредные тыя рабочие, шукали тех, кто можа гонту рабіць, вось як у Столинскім раёне, там Бережное. І ну это все так бачылася, бо які б не быў прыгожы праект намаляваны архітэктарам, калі няма таму, хто это можа рэалізаваць, хто можа выкласці эту печ, да, альбо вось гэтыя крыжовыя скляпенні, альбо пакласці дахоўку так, каб яна там 50 гадоў не патрабавала ўмяшальніцтва, это ўсё толькі такія пажаданні. Конечно, гэты крызіс пачатку 90-х разваліў эту вытворчую всю эту сферу. Все разбегліся і пачалі шукаць сабе лепшай долі, зрэшты, як і я сам. Ось, таму што была нішчыміца поўна. І вярнуцца да, ну і тады это ж была таксама практыка, як я сказаў, кааперацыі. Это ж было ніякіх праблем сесці ды пад'ехаць у Вільню, там дамовіцца з літоўскімі калегамі, там пра выраб нейкай цэглы, ці, як я сказал, выраб дахоўкі. Это были несупынные обмены, это были розные там планерки, круглые столы, это были выезды на месцы. Там в заходней Украине можно было там в командировку съездить, вот, поглядеть, як там демисезон. Бо был это полевый сезон, а после демисезона шли интенсивные контакты, был обмен информацией на просто. А в 90-е, натурально, это все пропало, кто это тогда там поедет замовлять дахоўку там в Литву, там Цілату, так, альбо. Это стало все нереально. И ровно ж как это доследчицкая деятельность, и Валентин Калнин, и Ростислав Боровый, и Дионисов Владимир, они же не вылазили из архивов, там Львова, Вильни, Риги, Киева, это же было не проблемы. Сегодня это проблема. И спадзел на религийные организации, врешті-решт, к концу 90-х высветлилось марны, потому что спочатку были это трохи сродки, ну и доллар был не той, да, при Клинтоне не той был доллар. Ось, врешті-решт, это все допомоги не сякли, парафии оказались ну, нереальные подняться. И там сам поспели, там обновить какую-нибудь там в Репле, допустим, да, в костеле алтар. Ну, да, ось это цалком за кошт там религийных организаций. Нешта поспели заробить. Это долгий проект з рэстаўрацыі той Мікольскай царквы, які пачала яшчэ дзяржава. Ну, так-сяк, в Магілёве, я маю на увазе. Ну, быў скончаны. Ну, были подхоплены вось этот проект обновления Воскресенской царквы, які яшчэ цалкам яшчэ в Савецкім Саюзе быў зроблены. Ну, і вось перанялі. Ну, гэта апынулася мізер параўнанні з... Ну, а что датычыцца там сядзібаў замкаў, то все просто упало. Ранее это была практика, что это замаўляюць мясцовыя выканкамы гэтыя работы і супольна з рэспубліканскім там бюджэтам это все. Зараз ну, хто, які там столінскі выканкам будзе займацца сінагогай, замаўляць навуковы праект рэстаўрацыі столінскай сінагогі. Да каму это трэба? Ось, і гэта, але што ну, разам з кваліфікаванымі этими работниками, майстрамі сваёй справы, там кавалямі, разбярамі, тое самае справядліва ўжо і вышэй, хто цяпер там як это Бастале, там туш пяро там робяць. Зараз іншыя как бы спадзівы на іншыя тэхналогіі, і гэта ўжо фатальна. Я думаю, что это ну, в агляднай перспектыве не зварот. Прабачце за пессімізм.
Да, спадар Сергей, дзякуй вялікі. Ну, зразумела, што да, 90-е, канешне, моцна ўсё памянялі. Спадар Алесь, да вас пытанне у працяг гутаркі, ну, з батлейкай зразумела, як бы гэта быў працяг такой, ну, рэстаўрацыйнай задачы, якая вас вот натхніла на такі накірунак. А адкуль дуда ўзялася? Вы найбольш вядомыя як вот чалавек, які дуду адрадзіў у Беларусі. Гэта ж ужо і зусім і не маляванне, і не рэстаўрацыя, як бы фармальна, это неяк зусім з іншай тэмы, як вы прыйшлі да аднаўлення, ну, на сённяшні дзень аднаго з важнейшых беларускіх сімвалаў па факце. Тут цяжка сказаць, які быў крок першы і што такая была инициация. Я просто был у захопления еще с дзяцінства этим инструментом, еще был студентом театральна-мастацкай вучэльні и ходил в наш исторический музей и малявал дуды и лиры, якія там были в экспозиции. На жаль, теперь такого ничего нема. И скажу щиро, не ведаю. Мне не цікавила так сама по себе дуда як інструмент. Мне цікавила з'ява культуры, жанр дудовый. И то, что за дудой хавалася. Брадовая музыка, традиция, этнофонічныя пытанні, да, як гэта было. Бо тады у нас пару человек толькі занималіся дудами. Володя Гром зрабіў дуду з Жуковским. Музыня Владимир Яковлевич рабіў першыя свои дуды. Ну и такие были дуды группівских музык. Болгарская дуда, они выходили там з ёй як с атрибутом таким атракцыйным. Мне цікавила больш глибокая тема. И вот с 81 года я пачаў над этим працаваць. И только в 86-м мои дуды пачалі нормально играть. И еще никто не разумел с белорусов что-то такое. Когда я приходил до Толокоўцаў, там Заславлю, помню, Купала, еще где-то начинаю играть на дуде, меня прогоняли. Говорят: Лось, иди отсюда, ты мешаешь нам спевать. Я говорю: хлопцы, девки, дуда, она как раз подспел, играла, это унисонный спев, это в Гоголе. Уже не дуры нам головы. Я вот еще годов 5 потратил только белорусам доказать, что туда грала под спев, менавіта под унисон. Вылучив зоны, где наши дударские традиции были вельми богато, моцно развитые. Да, это Березинский заповедник, Полночь. И, ну, зрабіў колоссальную работу. Мимо того, что я снял багато материалу, мне 20 годинов по дудах снятый фильм лежит материалы, как бы не фильм, а только материал, на жаль. Довго я збирав гроші, щоб купити апаратуру, оцифрувати це, і зараз потихоньку роблю, думаю, про годи 2, може бути, вийде цікавий матеріал, унікальний по дударах білоруських, споміни про дударов, могилки, діти, внуки, музики, які з ними грали. Це вельми цікаво. Тому дудак – це якби не тільки інструмент, а це цілий пласт культури. Это маркер, я думаю, як у шотландців, наприклад, всі ведають шотландського волинщика, да? Вони цей бренд розвивали після війни практично, в 46-му году. У нас дудами зацікавилися з подачі Луначарського у 20-х годы, у 30-х хотіли розвивати цю тему. Интерпункт, ездил и там записывал дударов в Москве, бо хотели зрабіць дуду символом народной музыки белорусской. Але ширма, як бы, не вельмі до гэтага поставіўся охвоча и выбрали цимбал жидовский. Дуда пошла в заняпад. И таких доследов, ну, серьезных, апрача Никифоровского, Квитки, этнографов 19 стагоддзя, ніхто у нас серьезно не рабіў. И я взял на себе такую отказность и эту тему, захопился этой темой, и теперь захоплены дудой. И думаю, что, может быть, скорее неколи
дуда як знак этнічнай культуры стане маркерам стварэння нейкіх нацыянальных кодаў культуральных у музыцы. Бо ўжо вучні маіх вучняў і ўжо зноў вучні тых вучняў якія робяць і пытаюцца іграць і іграюць і некаторым добра выходзіць. І дзякуй Богу, ну, прайшло 40 гадоў. Да? Я лічу, што не дарма я тут занимаўся. Не, ну мне здаецца, дуда это такі выглядае паспяховым кейсам, што называецца, як бы пайшло гэта і неяк загучала і па вельмі зараз нечаканых момантах, ракурсах і часам можна пачуць, што вельмі прыемна і класна. Дзякуй вялікі. Спадар Сергей, вот да вас яшчэ пытанне. Ну вот мы з вами больш пра матэрыяльныя каштоўнасці казалі, а вот калі так наўскідку, вот гэты вот уздым канца там 70-х, 80-е гады у сэнсе адраджэння нематэрыяльных каштоўнасцей, рэстаўрацыях, можам так трошкі зараз сказаць. Што найбольш цікавага? Вот на вашу думку, што найбольш яркага вынеслі з таго перыяду, што паспелі вось у гэты багаты час 80-х, умоўны багаты, што паспелі падняць беларусы? Ну, перадусім, гэтая карпорацыя рэстаўрацыі, да, ну, вот про сябе буду казаць, ось в аддзеле археалогіі вот все говорили по-беларуску. Я вось прыходжу, это сярэдзіна 80-х, вся документация, все справаводство, причем нейкім таким турыстычным запале там придумляются сходу яшчэ і тэрмінологія, і архітэктары многія по-беларуску говорили, гісторыкі, і такое было адчуванне, что ты в нейкай нармальнай Беларусі, что ёсць ідэі, бо гэтыя рэстаўратары, выязджаючы на месцы, яны неслі ідэі. Як на прыкладзе Леся Ласятова, Верамейчыка, браты Маліноўскія вярнуліся ў сваім сціслаў, так? Бубноўскі в сваім там міры. Яны неслі ідэі, туды вярталі гэты раён, рэгіён. Ясна, што калі ты там прыязджаеш на месяц, то ну міжволі ты міжволі все адно пазнаёмішся з усімі актывістамі, настаўнікамі, святарамі, і гэта было абсалютна ўнік. І калі ты яшчэ і па-беларуску гаворыш, то адразу там яшчэ падцягваюцца нейкія людзі. І вось этот патас, калі тыя, хто працаваў у рэстаўрацыі, як, дарэчы, і многія мастакі, взяли, ну, меркавалі, што бралі, адчувалі адказнасць за нацыянальныя скарбы в самым шырокім сэнсе і не шкадавалі сваіх там Гаспадар Сергей, нешта у вас завісло, у вас там нешта? у мяне. О, все, вы ёсць. І адпаведна гэта рэстаўратары вельмі моцна паўплывалі на фармаванне грамадзянскай супольнасці, перадусім у рэгіёнах. Это моцна адчуваецца да сёння, тым жа Полацку, Віцебску, в Магілёве, калі яшчэ там былі майстэрні, і мы там лазілі там на паддашку этого касцёла цяперашня. Гэта, конечно, было вельмі важна. Навязанне вось гэтых гарызантальных повязяў, сувязь з рознымі прадстаўнікамі інтэлігенцыі, грамадзянскай супольнасці на месцах. Это, конечно, колоссальная справа. Амаль все тыя людзі, з якімі я тады пазнаёміўся на месцах, яны амаль все там ёсць, і яны да сёння
мы сябруем. И это вельмі важно. Такое уяўленне пра нейкую зямлю абяцаную, новую зямлю, якая нас чакае, это пэўная такая, ну, амаль рэлігійная такая вера вось, у тое, што мы робім сёння, бо в літаральным сэнсе мы не можам спыніць працэс распада там матэрыі. Мне вельмі цікавы былі тыя гутаркі з гэтымі мастакамі, рэстаўратарамі. А я тады быў малады, наіўны. Ну што тут раз там зрабі прыгожа, што там, да. Ну, вот альбо з тым жа Валянцінам Калніным. То мы не можем спыніць распад матэрыі, нават тэарэтычна, нават срэбра распадаецца. Але мы робім гэта з усімі іншымі мэтамі. Вось. Спыняем, замаружваем, але перадусім вывучаем і перадаем інфармацыю, ідэі перадаем у нашчадкам, у будучыню. Таму в гэтым сэнсе нічого і не прапала. Я в этом упэўнены. І гэта ідэі тады, калі я пачынаў працаваць у рэстаўрацыі, яшчэ ж не было там талакі, там не было яшчэ, а потым это вырасла ў нейкія іншыя рукі, а сёння это ўжо там не адзінкі, а тысячы маладых людзей, і цікава назіраць за гэтымі палемікамі грамадзянскай этой супольнасці у Берасці, у горадзе, якія актыўна крытыкуюць, сочаць, каб не было таго руху 80-е, каб не было гэтых практыкаў, я не думаю, што сёння мы мелі і такую грамадзянскую супольнасць, перадусім лакальная мясцовая супольнасць. Таму я думаю, што заслуга рэстаўратараў тых гадоў аграмадная в этой справе. Дзякуй вялікі. І, напэўна, ўжо такое апошняе пытанне з майго боку, гаспадара Алеся. Вось пра батлейку мы пагаварылі, пра дуду пагаварылі. У мяне яшчэ пытанне вот непасрэдна па этнаграфіі, бо апроч дуды вы заняліся шырокім спектрам музычных інструментаў і ну, таксама стварылі пэўную тэндэнцыю аднаўлення, ну, капэляў, можна так сказаць, напэўна, музычных, то бок выцягвання на свет вось гэтай вось этнаграфіі з такім крыху шляхецкім, можна сказаць, напэўна, накірункам, ну, вот, капэляў, да, музыкі супольнай. Як гэта атрымалася, і гэта разам з дудой прыйшло, ці пазней, ці раней? І наколькі вы разумелі, чаго хочаце ў гэтым накірунку? Бо зараз ясна, што вот таксама ёсць такі нематерыяльная каштоўнасць беларускія капэлі. Вот яны неяк сфармаваны, як нейкая з'ява асобная. А вы тады разумелі, куды вы рухаецеся? Ну, ведаеш, Сімох, я думаю, што нельга так метафізічна крэсліць вот тут дуда, тут батлейка, тут капэля. Я занимаюся больш як бы шырока тэмай вось этой аўтэнтычнай культуры, да, этнічнай. І тыя музыкі, якіх я сустракаў і у якіх я вучыўся іграць, толькі адзін Самаргонскі раён меў класных 11 жывых класных скрипачоў, да, цымбалістаў. Вось, я раскрыў тэму крэўскай школы Магера Ястрэмскага, які вучыў дзяцей граць на скрипках, не знаючы ні адной ноты. Вось, і тое, што мне цікавіла як бы зрабіць класіфікацыю жанраў у этнічнай музыкі беларусаў, чым я занимаюся і цяпер, да, это жанр лірніцкай музыкі, да, это асобны жанр, это не просто нейкі лірнік недзе што-то іграў, это жанр смыковых капэляў, якія ад Докшыцаў да Пінска, тут все гудзела, две скрипкі, альт і басетля, копальскія капэлі, да, вось Пратасевіча, да якога едзе вучыцца іграць у гурце смыковай музыкі. Ён з бацькам, братам, яшчэ сусед ігралі две скрипкі, альт і бас. Вось, просто вось пачаўшы недзе там у канцы 90-х я стараўся як бы, ну, раскрыць вочы беларусам, што гэта наша, бо я сустракаўся з рознымі меркаваннямі, што
Вось тут нам польскую культуру навязывали, люди не разумели, что это. Вось. И, может быть, теперь до конца не разумеют, что вот этот пласт, и у нас просто занедбаны, да, разумение жанровых накірункаў у народной музыцы. И, ну, стараюсь донести это до людей, и шмат концертов, сустрэч, конференций, публикаций моя на эту тему. Але, ну, как бы, тут есть свои тяжкости, да, просто это территория как бы, моей экзистенции, это моя простора, якою я живу. Это не так, что я зробив дуду, играю на дуде, зробив лиру на лиры. Нет, это значно как бы глыбей, ну, менавіта для мяне. И то же самое с батлейкой. Это пласт культуры, в які я саме увайшоў, да, и, наверное, не смогу уже выйти до смерти. Я гэтым живу. Вось, и хотелось бы поделиться. Ну, вот есть несколько у меня вучняў за 20 годов моего грання. Было две цікавых дзяўчыны, Олежка Лена и Воля Шутанкова, якія перанялі, научились играть у народной манеры на скрипце, вот, что вельмі цешыць. Попытки утрымаць капелю, да, зацікавіць смыковой музыкай, яны пакуль што як бы, ну, вось, неяк не вельмі ўданыя, да, ўжо прыйшло іншы час, прыйшоў, да, іншы стыль, і пачынае і мысленне, то, што змянілася ў моладзі, оно стало лагарыфмічным. Вось, і творча-крэатыўная вось это як бы свядомасць, яна як бы адышла на другі план. Таму тут ёсць, ну, шмат філасофскіх пытанняў. Спадарались, а вось калі вы неяк рассказывали, что вот сели на ровар и поехали збирать фольклор, вы калі там конец 70-х было, вы казали, ці пачатак 80-х, ну, вы разумелі, за чым вы ехали? То есть вы разумелі, что там нешта будзе, ці гэта просто было такая даследаванне тэрыторыі у спадзеве нешта знайсці? Ну, як сеў на ровар? Я цікавіўся, напрыклад, скрипачамі, да. И ездил, у меня не было транспорта, и ходил пехотою на роваре, наезжал там по 50-60 километров в день. Вот, как записаться, встретиться, познакомиться, привезти скрипку некоторым, у которых не было инструментов. То есть вы мэтанакіравана шукалі скрипки, так? Скрипки, цимбалы, бубны, трубы. Ну, зараз я зробив трубы у оперный театр, будет, до речі, запрошаю 12-х, буде премьера «Дикое поливание короля Стаха». Там будут играть на моих пастерских трубах и на трубах моего сябра, хорошего, покойного по звению Владимира Яковлевича. Я так само их отремонтовал. Это было 35 годов первая постановка. Вот теперь я думаю, что ну, добрый знак такие. Короткевич будет у нашем оперном обучении. Добра, дзякуй вялікі. Ну, я, в принципе, вот спытаўся все, что хотел, вот роўненька гадзіна і спатрэбілася, як і планавалася. Мне падаецца, такі досыць цікавы ракурс атрымаўся пагаварыць пра той перыяд з пазіцыі вот нематэрыяльнай і матэрыяльнай спадчыны і выцягнуць вот эту ідэю, што вось это адраджэнне, да, якое ішло праз часам, вот, як спадар Серыхаў, праз рэстаўратараў непасрэдна, якія прыязджалі ў рэгіёны, і праз адраджэнне сімвалаў, бо сцены ўсё адно аднойчы ўпадуць, а ідэі вот яны застаюцца. Шаноўныя слухачы, можа, у вас пытанні засталіся, у чат ніхто нічога не напісаў, можа быць, хто ў голас хоча нешта спытацца. Так, нешта ў чаце написали «дякуй». Дякуй, это дякуй. Ну, пытанняў... Нема пытанняў. Это добра, значыцца, мы на все пытанні адказалі. Степан, что табе ёсць? Запытацца, сказаць? Не, ну я перад усім, канешне, хочу падзякаваць за такую цікавую і глыбокую гутарку. Я, шчыра кажучы, тут падумаў
я думаў пра тую павагу, з якой спадар Сяргей і спадар Алесь казалі пра тых іншых збіральнікаў і такіх, ну, маральных аўтарытэтаў. Вось. Ну, мы найчасцей тут называем спадара Олега Хадыку, там шэраг іншых імёнаў адбылося. А дзе ўсе іхныя архівы, дзе іхныя дзённікі, дзе вось гэта ўсё можна пачытаць, заглыбіцца ў гэта, ну, апрача відавочна, апрача вось пэўна шэрагу публікацый там у розных там кніжках, якіх, дарэчы, таксама няшмат, але вось дзе гэтыя асабістыя архівы, ці нешта захавалася? Ну, вось я могу сказаць пра Олега Владимировича. Я недавно сустракаўся з Володзем Ракіцкім. У яго засталося вельмі багата нататкаў. Ён публікаваўся, дарэчы, вельмі цікавыя яго былі артыкулы. Ну, Володя кажа, што пакуль што то, што засталося, трэба проста набраць тэкстам і з рукапісаў, бо ён не карыстаўся там карткамі. І потом можна падумаць, як гэта выдаць. Потому что гэта вельмі цікавы матэрыял. Это школа, элітарная школа, вельмі цікавая. І як бы я думаю, што магчыма і памагчы нечым у гэтай справе, бо гэта наш як бы базіс рэстаўрацыйны. Потому что то, што заклаў Хадык, можна, ёсць розныя меркаванні, што вось яны нічога не зрабілі, як бы, да, реально пачалі рабіць Мсціслаўлі. Ад момента, калі міністэрства дала згоду на рэстаўрацыю, і пачалася сама рэстаўрацыя, абвалілася столь з цудоўнымі фрэскамі барочнымі. І мы ўжо прыехалі па факту, калі столі не было практычна. Ёсць такія думкі, што да, практычна. Але практычна гэта адна тэма, але то, што створана школа густоўнага падыходу да захавання гістарычных пластоў рэстаўрацыі, як Ракіцкі зараз паехаў у Полацак зноў працаваць на Ефрасінню Полацкую, дзе здымаецца кожны слой запісу, пераносіцца на палатно ці на іншы матэрыял. Да, это шацунак да кожнага перыяда гістарычнага часовага, да, каб паказаць, дзе гэтыя былі анёлы на барабанах, да, першыя фрэскі, але і захаваць тое, што было зверху, як гэты час ляпіў зверху новыя сімвалы, да, новыя жанры, тэхнікі і іншыя. Вось менавіта Хадыка займаўся тым, каб шанаваць час, не заниматься реставрацией, возрождением першозданного вида, да, что, например, частково в Европе и робится, а заховать менавіта все элементы, якія сведчаць пра нейкі этап гістарычны, як жил этот твор, будь это храм, ці образ, да, ці карціна, ці яшчэ што. Ну, добра, што нешта захавалася ў сэнсе матэрыялу. Калі ёсць рукапісы, значыць, іх можна выдаць. І гэта як бы дае. Пытанне пры гэтым, менавіта, дзе яны мусяць быць акумуляваныя. Дарэчы, Ганна. Ганна, вы напісалі, што можете дадаць пра архівы, да. Не чутна вас, мікрафончык трэба ўключыць. Там, да. Вітаю ўсіх. Якраз трымаю ў руках адну з тэчак за 79 год, семінары акадэмскія, якраз Алесь, Адамчык і Сцепан таксама ўдзельнічалі у гэтых. Гэта якраз пасля таго, як мы сустракаліся з вами, Алесь Оха взялі гэтыя у Олега Хадыкі. Яны захоўваюцца рукапісныя, і зараз мы ацыфроўваем гэтыя яго архівныя канспекты, якія яшчэ пасля семінараў ён запісваў, што там адбывалася.
Вось. Але справа ў тым, што гэта пытанне трэба так шырока падняць, там, ну вот асабліва это ж все лягло на плечі Бастыліі, так, і вось выказаць агульную зацікаўленасць, што не толькі вот, ну, Бастылія павінна неяк там гэта, ну, можа быць, яны зоймуцца этой ацыфроўкай, але вот хаця б выказаць, што нам усім гэта трэба, так, вось сапраўды, каб было ў доступе такі. Вось. Так што это такі крок ад вас. Яны то і так ведаюць, што это ценнасць, так, але калі хтосьці збоку яшчэ, ну, Вот вельмі прыемна было бачыць у руках матэрыялы. Добра, што яны ёсць. Я да гэтага, даруйце, уласна і вёў, што ну, у мяне было пару выпадкаў там, як з архівам найстарэйшага па ўзросце мастака этого Ціхановіча, да? Ну, дзед прасіў, каб перадалі мне, так? Ну, і што я там 3 пакета пыльных рукапісаў. Ясно, что калі это отдать, они ж там в архив музей, ну, улічваючы, колькі там людей працуе, колькі там матэрыялаў, но это, ну, годами, калі не назаўжды просто патонь. І вельмі файнае пытанне Степан Стрык падняў. Ну, у нас няма таких нейкіх інстытуцый, куды б можна было не толькі рэстаўратараў, да, але там і дзённікі мастакоў, там, напрыклад, да, а это как каласальны асобны пласт, куды это перадаваць. Ну, фактично, ну, можна аддаць в этот архіў музей, но это ніколі не бачыць свет. Там просто Ціхановічу пашанцавала, што ён менавіта мне, а мне выпадкова пашанцавала, што знайшоўся выдавец, который сказал, ну, выбери что-нибудь больше-меньше связано, ну, и как-то пустим справа. Ну, это, ну, 1 з 1000 шансов. Вот. И что это мусит быть за институция, потому что это же не просто взять и складировать. Нет. Оно все вымагае дешифровок, там, анализу, это все непросто. А Ну, пытанне вельмі сур'ёзнае. Дякую. Адлічбаваць, а там ужо, як бы, да. Ну, вот есть задача, это хорошо. Калі есть задача... Я думаю, можно я скажу? Да, конечно. То гэта сур'ёзнае пытанне, да, бо архіваў багата, і тое, што трапляючы ў нейкія дзяржустановы, яны просто там на дзесяцігоддзе зависаюць, бо, па-першае, няма стымула этим заниматься, няма грошай, няма каму. Может быть, сапраўды падумаць над стварэннем нейкай інстытуцыі. Ведаю, што вось архівы Дучыца таксама недзе прапалі, слаўнага мастака нашага, і можна шмат пра гэта казаць. Конана Владимира все пропало. Вось, каб не прападала, может быть, стварыць нейкую інстытуцыю сапраўды. Вось, яна можа быць невялікая, але каб можна было пад гэта атрымаць нейкую падтрымку, там, грашовую, каб можна было наняць некалькі чалавек, які бы там занималіся прафесійна. Потому что самому гэта валодаць і так вот па-сяброўскі просто, ну, нема часу жыцця ўжо. А потым, вось, Алесь, ты ж добра ведаеш, а ёсць жа яшчэ і артефакты. Ладно, там паперки можно складировать, сканировать, а безліч же артефактов, коллекций, творов, яны ж вымагаюць не просто там нейкіх умоваў захавання. Это таксама колоссальная проблема. Да, пытанне архіву это, конечно. И архивов, и музейных нейкіх збораў. Музейных нейкіх збораў, потому что с кожнай такой экспедиции у нас была экспедиция, одна з самых таких драматычных у маім жыцці, в рэгіёны адчужэння поўнага пасля Чарнобыля. И мы там збирали артефакты, и, ну, что могли паспяваць там, и привозили в музей этот Строчицу. И масса этих артефактов, целая мячеть долбучишек спрахнела в этом музее.
і гэта таксама такая нейкая фатальная, ну, праблема. Я думаю, каб эта мячэць там дастаяла до нашых дзён, то можа б уже і пафарбавалі. А так, ну, как бы за 30 з гакам гадоў просто. Ну, І я вот, гэта сур'ёзная праблема. Ну да, архівы ну, это архівы. коли, почекайте, мог я скажу одно слово, я недолго. Так, да. Что захование спадщины литературной, да, скажем, и не только, это так само реставрация, это формат может быть важным, потому что мы на сегодняшний день, ну, у нас реставрация связана больше не с реставрацией, а с реновацией, да, и различные некие туробъекты, некие такие цукерочки, куда можно привезти туристов. Бо метово, да, змінилися мети реставрації помників, архітектури, да, паркової і так далі. Але що тиче ось того, що зостається за архіви, да, от славних наших вибітних діячів, це, мені здається, більш серйозна задача у реставрації. Заховати ті напрацовки, ту школу, а це школа, яка би працювала далі. Это не просто оцифровать, ну ось было, да, Хадыка сказал, там еще ніхто сказал. Але каб это была, ось, чтобы это працавало. Ну, это яшчэ больш складанае пытанне, да. Перадача спадчыны школы это ўвогуле асобная размова. Спадар Алесь, вот у чаце да вас пытанне такое пра батлейкі. Зараз тых батлеек процьма па ўсёй Беларусі, амаль там, ну, не пры кожным ДК, але вот прям шмат. І ў іх вельмі розныя імпрэзы атрымліваюцца, мякка кажучы, розная тэматыка. Як на вашу думку, вот якія перспектывы ў батлейкі, як вы ацэньваеце тое, што по выніку атрымалася ў масавым прадукце, звязаная з батлейкамі? Ну, батлейка ніколі не была як бы з'явай масавай культуры, бо это заўжды было звязана з асобай батлейшчыка, да, і з тэмай каляда. Ось, як бы ты спробы зрабіць нейкую батлейку мадэрн, да, мы таксама занималіся сучаснымі тэмамі, да, і сучаснай батлейкай, Жені. Рабілі эксперыменты. Але цяпер, вось, што тычыць правінцыі, яны капіруюць эту магілёўскую батлейку, там у сотнях экземплярах, ніхто не цікавіцца, а было сотні розных формаў тых батлейкаў, былі двухпавярховыя, былі там свежачкамі, якія заўгодна. Ну вось батлейка, нейкі такі стэрэатып, вось это магілёўская батлейка, якую Жень прывёз у Бацагу, якую мы культывавалі з Жэняй 80-е гады. Ёсць такі, ну, факт профанацыі тэм, бо людзі не разумеюць, мы стварылі батлейку, да, але элементарных рэчаў не разумеюць, як працаваць з лялькамі, они трымаюцца, называется, это эскімо, это лялькі, да, нема дыкцыі, потому што батлейка это такі вельмі цікавы гештальт, это мастер-клас, где развивается и голос, да, и спев, и музыка, и сценография. Это такие синтез мастацтва для того, как человек пошел развиваться. Вот. И я думаю, тут уже цяпер трэба дапамога у плане батлейкі вось гэтым правінцыйным тэатрам, якія дэкляруюць, што у нас ёсць батлейка, а калі паглядзіш, то робіцца неяк так не па сабе. То праблема не ў тым, што яны далёка адышлі, а праблема ў тым, што яны нікуды не адышлі, да, ад таго, што вы пачалі прапанаваць. Просто гэта галачка ў клубе ці там у доме культуры, РДК, ці на якой аграсядзібе, што ў нас ёсць батлейка, прыязджайце турысты. А больш за гэтым нічога і не крыецца. Вось хацелася бы, конечно, чтоб стыль і густ захоўваўся, каб не было профанацыі і абліжэння вось этой з'явы батлейку, што калі чалавек глядзіць, это робіцца бездарна, ён як бы ужо другі раз не будзе глядзець. Ну да, зразумела. Добра, дзякуй вялікі. Калі няма больш ні ў кого пытанняў, то мы, напэўна, і будзем, значыцца, завяршаць. Вось, спадар Алесь, спадар Сергей, дзякуй вялікі, што далучыліся на гэтую гадзінку. Мне падаецца, вельмі важныя мы рэчы зараз выцягваем. Вось, бо вот прям, я думаю, шмат для каго нечаканыя все это былі гутаркі, бо, мне здаецца, у цяперашнім пакаленні мала хто ведае пра той эпоху, пра
Ну про тое, што там нешта адбывалася, бо про 80-е ўспрыняцце хутчэй, што ў беларускай культуры там ну было адраджэнне ў выглядзе талакі, але в глыбей этой працэсу мала хто разумее. А тут вот мне падаецца вельмі цікавыя павароты можна пачуць упершыню. Вось. Таму дзякую вам вялікі, дзякую, што далучыліся. Мы абавязкова размесцім это ў інтэрнэце, каб больш людзей паглядзела. Дзякую усім вялікі, што далучыліся. Дзякуй вам. Дзякуй вам. Дзякуй. Всього найлепшого. Трэба часцей сустракацца, Цімок. Я прыеду абавязкова. Дакладна. З'язджаю пакуль. Да побачення.